Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння вяртаюся да спорту. Вось набыў такі трэнажор. У аб'яве было заяўлена, што ён для прэса. Я менавіта для прэса яго набываў. У камплекце да яго ішлі такія адмысловыя пружыны, каб калі ты кладзешся туды, цябе пружына падталкивала, каб тебе паштурхоўвала. Калі табе цяжка, моцныя пружыны, я поставил себе самые слабые. Але самое главное не гэтыя пружины, а то, что когда ты кладешься, то у тебя спина не бьется об глебу, об гэтыя адмысловыя мягкие валікі, акуратныя, прычым яны яшчэ і маюць нейкі такі эфект, як масажу цягліц, якія у нас уздоўж спины. И акуратненько кладешься, а тут под голову, каб головой не биться, можно регулировать вышыню надто высоким повышей. Но мне вось удобно так вот емко. И працуешь. Сзаду там упорная такая адмысловый кронштейн, ручка такая, які упирается, каб не перакуліцца. И вельмі зручна так рабіць. Але больш за ўсё меня ўразіла не гэта, а тое, што ёсць вось такія дзве ручки, ад якіх можна адціскацца ад глебы. Вельмі зручна. Раней выкарыстоўваў дзве гіры і ад іх адціскаўся. А тут гэтыя ручки. І гэта яшчэ не ўсё. Калі да гэтай ручкі можна як бы адціскацца, як і на брусьях. Прычым амплітуда невялікая і пашкодзіць сабе суставы складана, цяжка. Таму вот зараз яго выкарыстоўваю як прэс, адцісканне і на брусьях адцісканне. Вельмі я задаволены. Каштуе ён зусім не шмат. Прыкладна я за яго аддаў $8, здаецца. Да, $8. Новы такі каштуе 30 з нечым даляраў. У США, дарэчы, такі каштуе $50. Мягкі, зручна карыстацца на ім, не траўма апасна. Вось, так што ўсім добрага здароўя, усім раю такі трэнажор. І, дарэчы, ён займае мала месца у хацінкі, альбо дзе там вы займаецеся. Зараз покажу. Я зрабіў да яго адмысловы кручок, кронштейн такі, і вось ён тут вісіць, месца не займае. Все, самое главное, усім здароўя, беражыце сябе.